Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вамі пазнаёмімся з творам Вячаслава Адамчыка «Дзікі голуб». Апавяданне вывучаецца на уроках пазакласнага чытання ў 8 класе. У дадзеным творы шмат словаў, значэнне якіх вы, магчыма, не ведаеце. Таму на экране перад вамі будуць з'яўляцца слайды, малюнкі незнаёмых слоў. Іншы раз гэта будзе пераклад на рускую мову. Спадзяюся, моя праца вам спадабаецца і пойдзе на карысць. Вячаслаў Адамчык «Дзікі голуб». Гэта было год 20 назад. Але раскажу спярша, што было летась. Я ехаў дадому. Не, спярша ляцеў. Жаўтаваты АН-2 у аэрапорце, дзе грэліся на сонцы, нібы шчупакі каля плыткага берага, доўгія ТУ. Ён здаўся мне бог ведае якою старызнаю. Доўга вісеў, што лёгкі камар, над чорнымі палеткамі ўжо зааранага на зіму ржышча, над блішчастымі, вузенькімі і ў адных петлях рэчкамі. Здаецца, наступі нагою і запыніш над маленькімі, хоць бяры ў жменю, вёскамі, над лесам. Зверху выдавала, гэта не лес, а растрэсены мох. З моху курыўся сіні дымок, як тлела папяроса. Недзе быў пажар. Лес там-сям быў жаўтаваты. На асінах і бярэзінах чэзла лісце. Стаяла восень, чорствая, сухаватая. Ужо капалі картоплі. Каля Наваградка, калі самалёт пачаў зніжацца, даганяючы свой цень, кабеты з гародаў, абапёршыся на капачы, узіраліся на нас, мусіць, як на лялек у кругленькіх вокнах ілюмінатарах. Самалёт дагнаў свой цень, цвёрда стукнуўся, аж скрыпнуўшы ад злосці, і заскакаў па зялёным аблогу. Траву гнуў, усё роўна, як падлізваў вецер ад прапеллера. Не верылася, што ўжо Наваградак. Жоўтыя вяргіні млеюць ад цеснаты ў гародчыках і хіляцца на плот. Чырванеюць буйныя яблыкі ў дробных садках. Таўкатня каля аўтобуса на станцыі. І праз якую паўгадзіны ты будзеш дома. А кругом, як другое царства. Старадаўняе, бо ў аўтобус зайшоў чалавек у суконным фрэнчы з кішэнькамі на грудзях, з прыклееным да губы білецікам, каб бачылі ўсе, і яму крычыць бялявая, шырокая ў кружы кабета, ставячы на сядзенне кошык з капачамі. «Міхалко, ці ж узяў мне білет?» Аж ёкае сэрца ад нейкае дзікаватае, нязвыклае радасці. Гэта ўжо наша гутарка. Хіба не бачыш? І доўга гуркоча, як нешта там у яго саржавела, і ніяк не заводзіцца аўтобус. Круглы, каротенькі, з тонкаю рэйкаю на падлозе. Мусіць, пасля рамонту. Я помню, такія аўтобусы хадзілі ў Мінску год 15 назад, недзе на краі горада. То на Грушаўскі пасёлак, то на цагельню. Садзіся, чаго стаіш? Сапе, не аддыхаўшыся, кабета і здымае з сядзення кошык з капачамі. На тым тыдні сядзеў, на гэтым пастаю. Разам з губою варушыцца ружовы білецік. Шафёр, малады, няголены хлапец у стракатай кепцы, за доўгую блішчастую ручку зачыняе дзверцы. Нарэшце паедзем. Аўтобус дружыць, востра дзынкуюць шыбы. Каля мяне адна ўтоплена, і ніяк яе не падкруціш угору. Зламалася ручка. «Пачакай, браток, дочачка асталася тамака», — схамянуўся чалавек і чапіў шафёра за плячо.
Тьфу, каб ты не дождоў разам з ёю. Нагінае галавой, адварочваецца кабета. Толькі цяпер я ўспомніў, што каля аўтобуса дробненька круцілася, усё хаваючыся за нечыя ногі, чорная сучачка. Шафёр абярнуўся, падняў брыво і пацягнуў за доўгую ручку. Чалавек зняў з губы білецік, высунуўся з аўтобуса і паклікаў: «Мушка! Цюцюна! Мушка!» Сучачка скочыла ў аўтобус і палахліва задрыжала, затрапяталася ў чалавека каля ног. Ён узяў яе на рукі і ўмасціўся на сядзенне каля дверцаў. Мы паехалі. Застракацелі запыленыя платы, вішні, жоўта-чырванаватыя ў прамежку з зялёным лісцем, вокны з белымі ліштвамі, і ў некага на падаконніку я ўбачыў памідоры. І нешта зашчымела ў грудзях. Падумалася пра дом, пра памідоры, што некалі таксама спялілі на сонцы, на цёплым акне. Як гэта даўно было! Колькі ж я не жыву дома! І ўжо як счужэла ўсё тут. І гутарка, і шаша, і мне было трохі нязвыкла, што няма бруку, а шарэе асфальт, дзе на трэшчынах заліты тлустаю смалою. Гэта адтуль, з дому, ідуць машыны і гудуць, як вялікія чмялі, мінаючыся з аўтобусам. І недзе туды бяжыць бензавоз. Пад ім матляецца ланцужок, нібы пупавіна ў ягняце. Фыркае халодны вецер праз адчыненае акно і студзіць, што аблівае халоднаю вадою маё плячо. Сцішылася, як дзіцятка, кажа нейкая маладзіца ў плюшавым садчыку, прыглядаючыся да сучачкі. А мне пачынае здавацца, што я недзе бачыў гэтую маладзіцу, гэты чырванаваты круглы твар, і нават помню яе голас. Толькі дзе, калі? І не магу ўспомніць. Балазе знайшоў сабе забаўку. Усё скоса паглядае на свайго чалавека дзябёлая бялявая кабета з кошчыкам і капачамі. Чалавек адварочваецца, як не да яго гаворыць і маўчыць. Сучачка дрэмле ў яго на каленях і раптам палахліва ўздрыгвае, адкрываючы вочы і пільна глядзіць на маладзіцу ў плюшавым садчыку. Я прыглядаюся да чалавека ў суконным фрэнчы. Твар у яго дробны, худы і трохі васпаваты, і нейкія хітрыя, быстрыя вочкі. І думаю, што ён рыхтык, як той Марцін Дзікуць з нашай вёскі. І, мусіць, гэтакі трохі махляр, і добры гультай, і такі самы бяскрыўдны. Чалавек як чуе, што я думаю пра яго, і пільна азіраецца. Я адварочваюся да акна і гляджу на белавата-шэры апаласканы дажджамі папар, на цёмны карычняваты лапік нявырваныя грэчкі. Ужо кончыўся горад. На балотцы з маладою атаваю, на разасланы лён, дзе цэлую плоймаю топчуцца гракі. На сароку, што ляціць пад нечую зводдаль шашы хату. І думаю, што я не люблю гэтыя пары, калі на сметнікі прылятае сарока, знак, што скора халады. А з памяці ўсё не сходзіць Марцін Дзікуць. Помню, рабаваты, чорны, з-пад шапкі вылезлі вісяць на вушах касмылі. Згадалася яго смерць, страшная, нечалавечая смерць. З ім у вёсцы ніхто інакш не вітаўся, як пытаў здалёк: «Марцін, сечку жнуць?» Найбольш смяяліся тады, калі збіралася многа мужчын перад святам у каго-небудзь на падворку, і Марцін прыносіў сваю аблупленую, шчарбатую машынку, каб пастрыгаць усіх. Машынка, мусіць, ірвала валасы, бо хто-небудзь, седзячы на скрыпучым табурэце з хусткаю на плячах, спачатку моршыўся, а потым крычаў: «Марцін, сечку жнуць, тваю матары, валасы павырывоў!»
Гэта некалі яшчэ, мусіць, малым, Марцін пайшоў на сяло, а там у яго спыталі, што робяць маці з бацькам. «Сечку жнуць», – сказаў Марцін. Яны, мусіць, рэзалі сечку, і з таго дня за ім цягнуўся гэты хвост і кожны тузаў. З Марціна смяяліся ўсе, і ён, па праўдзе, быў трохі нягеглы і негаспадарскі чалавек. Невядома дзеля чаго трымаў 3 сабак. Зямля на Марцінавым хутары колькі год ляжала аблогам, і на ёй ужо займаўся ядловец, і рос сівец, і дзе-нідзе цвіла жоўтым калівам дзіванна. Яна любіць пішчугу і сонца. Кожнай вясны Марцін падпальваў сухую траву, нізка па зямлі бег агонь, сіні дым пах ядлоўцавымі ягадамі, як у царкве. Толькі каля самае хаты зелянеў загон позняга жыта і цвіла ліловым цветам картопля варшаўка. Рана, наша толькі ўсходзіла. У Марціна не было ні гумна, ні хлява, а толькі хата. Зялёнымі купінамі пляйстрамі мох на страсе, старая шапка на калу каля коміна, каб салому не дралі вароны, кошык на шчыце для голубоў. Але я не помню, каб яны там вяліся. 2 акны ў 4 балонкі і ні адной накрыж лучынкі, каб не вывалілася разбітае шкло. І каля хаты ніводнай прысадзіны, толькі гусценькія хвоечкі, што, пэўна, выраслі самі па сабе. Адтуль кожны раз, падцягваючы порткі, выходзіў Марцін дзікуць. Я бачыў гэта раніцаю, калі прыганяў на сваё поле карову. У нас, у заходняй Беларусі, яшчэ не было калгасаў. Наша дзялка, надзел поля ў 1,5 гектара, была праз сценку, вузкую дарогу, што зарасла дзяцелінай, бо па ёй ездзілі толькі тады, калі вазілі з поля збожжа ці картоплі, і на якую, барануючы, сцягвалі пырнік. На сценцы, трымаючы за вяроўку, пасвіла пярэстую маладую карову Марцінава дачка, мая равесніца. Тонкая, няспелае дзяўчо. Помню, кожен дзень у адной з чырвонымі выленілымі кветкамі сукенцы. Карова чмыхала, круціла галавою, доўгай павуцінаю цягнулася на сонцы яе сліна і лезла ў наш авёс. Меншы Марцінаў хлопчык у кароткіх портачках на шлейцы вазіў па сценцы нейкую старую пагібаную у белай вапне тачку. Аб днішча церлася і вішчала кола. Калі памерла Марцінава жонка, я не помню. Дзікуцяў хутар быў вясёлым месцам. За хвоечкамі, дзе крута абрываўся бераг, цякла і рабіла свой заварот плыценькая рэчка. Раніцаю, змялеўшы, вада перакочвалася па пяску, не займаючы нават купіны з расою. І калі глядзіш на іх у гэтую пару, здавалася, што нехта высунуў з рэчкі галаву і да яе ліпнуць доўгія валасы. Старая Алешына з колам на вяршку, мусіць, зацягнуў Марцін для буслоў, але на ім крычалі, аж давячыся, вароны. Берагла гэты грудок ад паводкі. За рэчкаю жаўцеў поплаў. Улетку ад курачай слепаты, увесну ад пяску, што наносіла вадою. І нехта пасыпаў яго попелам, каб расла трава. Па пяску слаўся падбел, цвіў белымі чашоткамі, як у рабіны крываўнік, і гнала ўгору асот. Увосень ён быў, што абсыпаны ватаю. Вецер нёс адтуль на наша поле лёгкія парашуты. За нерухомымі купамі вербаў, за маладым алешнікам на другім грудку бялелі атынкованыя местачковыя хаты. Чуўся нізкі сыраваты грукат цягніка, раптоўны крык гусей і тоўсты голас з рэпрадуктара.
быдта гаварыў нехта высокі, велічынёй да неба. І цяпер, бывае, пачуўшы далёкі голас з рэпрадуктара, я ўспамінаю поле, траву ў скалках расы, ад якой шчымелі і заходзіліся ногі, белыя атынкованыя домікі, што былі за маладым алешнікам, і Марцінаву хату. У ёй я быў усяго раз. Спамінаецца, улетку, як пажалі жыта, пазвозілі з поля снапы і браліся касіць гарох. На нашым ржышчы паднялася трава, а ў Марціна яшчэ ўсё стаяў зажаты загон. Жыта, пэўна, пераспела і асыпалася. Я пасвіў тады на ржышчы карову, пільнуючыся, каб яна не ўскочыла ў войнаву канюшыну, што ўжо густа закучаравілася на пакошы маладою атаваю. На другі бок нашай дзялкі было поле Клемуса войны. Клемуса я пабойваўся, бо аднаго разу, калі мая карова сцягнула з яго мэндля сноп шапку, невядома адкуль узяўся гаспадар, трымаючы ў руцэ бізун з чорным плеценым дзяржальнем і чырвонымі кутасамі. Я гэта ўбачыў потым, а спярша ўчуў, як нешта раптоўна, нібы лінулі кіпятку, апякло маю шыю, потым плячо. На ім нешта з тыдзень не сходзіла, наліваючыся, што жоўцю, сынявата-цёмная пісяга. Клемуса войну недалюблівалі ўсе. У часе вайны ён загадваў БНСаўскім. БНС, так званая беларуская народная самапомач, нацыяналістычная арганізацыя, якая дапамагае фашыстам. БНСаўскім складам, куды немцы звозілі яўрэйскае рыззё і казалі, набраўся золата. Не ведаю, праўда гэта ці не, але што я неяк адразу пасля вайны прынёс дадому грамафон, помню. Кожнай нядзелі Клемус войны адчыняў акно, закідваў на вяровачку край фіранкі і заводзіў грамафон. Мы, дзеці, сабраўшыся на вуліцы, бачылі толькі карычневую трубу, што вялікую засохлую кветку. Седзячы на мяжы, я назіркам паглядаў на карову і пароў чмялёў. Яны, вялікія, чорныя, з жоўтымі паскамі, ляцелі сюды і лезлі ў норку пад шубком сухаватае травы. Пад мяжою было іхняе гняздо. Я падняў галаву і ўбачыў. Над мястэчкам стаяла цёмная хмара з папяловымі краямі. Кругом зрабілася сцішана і жаўтавата, як на шарай гадзіне, і стаяла духата, як накінулі на цэлы свет радзёжку. Хмара, варочаючыся клубкамі, ішла сюды, проці ветру. Над мястэчкам каля шашы ўставалі аж да неба жоўтыя косы пылу. Я ведаў, што папяловая хмара — наград. Раптам вецер сціх, зрабілася страшна. Са сполаху цвыркнуў і нізка паляцеў над полем жаваранак. Косы жоўтага пылу пацягнуліся на поплаў, і нечакана дыхнула скразняком і холадам, аж палягчэла. Карова падняла галаву і стала трывожна нюхаць вецер. Рэдка, нібыта і не хацеў, пасыпаўся град. Буйныя, велічынёй за арэх, калівы граду зашасталі па сухім ржышчы. Заскакалі па сцежцы, нібы хто кідаў іх, забаўляючыся. Карова згорбіла спіну, закруціла галавою, па вушах яе, мусіць, сек град, і пабегла пад Марцінаву хату. Туды, пад хату, бегла і дзікуцева дачка. Вецер сарваў з яе галавы і панёс па полі белую хустку. Хмара ішла пры самай зямлі. Там нешта шумела, гуло, як гарачае каменне ў дзежцы з вадою. Ужо не было відаць местачковых хат, алешніку на поплаве. Там стаяла шэра-жоўтая сцяна. Толькі два галубы, кідаючыся ў бакі, ляцелі туды,
дзе яшчэ, як радасць, сярод цёмных хмар яснела неба. Холадам у мяне па спіне прабег страх, і я кінуўся пад Марцінаву хату, а за мной вецер каціў па ржышчы бярэма скошанага гароху. А там, пад мястэчкам, над поплавам грымела, раўло, нібы ламалася і падала на зямлю вялікімі крыгамі неба. Мне зрабілася страшна. Я ўспомніў, казала маці, што калі на зямлю ўпадзе хмара, то на тым месцы паўстане мора. Град пабольшаў. Ён моцна сек мне па костачках, па пятах, і раптам па галаве востра трупнула, і было чуваць, як адскочыла вялікае скурынае яйцо градзіна. Я аж спатыкнуўся і адчуў, як на галаве пякучай гарачынёй наліваецца гуз. Я дабег да Марцінавай хаты і стаў пад страху. Па сцяне грукацеў, нібы перавярнулі воз з каменнямі, сіняваты, што выліты са шкла, град. За вуглом стагнаў, аціхаючы, нібы клаўся там спаць, а потым тоненька скавытаў, як што яго раздзірала вялікімі кіпцюрамі і недзе ляцеў, бэрсаўся са страшэнным свістам вецер. Карова, панурыўшыся, стаяла пад страхою і тулілася задам да сцяны. Яе даставаў град. У Марцінавых сенцах нешта шкраблося па дзвярах, дзынкала клямкай. Мусіць, яе лапамі даставалі сабакі. І раптам дзверы адчыніліся. Аж я струпянеў. Сенцам выткнуў галаву Марцін дзікуць. «Ідзі ў хату, страшна ж адному!» Падганяючы сабак, Марцін упусціў мяне ў сенцы. Паклаў на маю шыю сваю руку. Яна была цеплаватая і шорсткая, як тарка, і падштурхнуў у хату. «Ідзі, ідзі, не бойся!» У хаце яшчэ стаяла сухаватая, напараная сонцем духата, і было цемнавата. І з гэтай цемнаты з ложка на мяне цікавалі Марцінавы дзеці. Вочы іх сцішана блішчалі. На калодзе сярод хаты сядзеў Клемус воіна, сагнуўшыся, раскарачыўшы высокія калені. Босыя ногі яго былі шырокія, як лапці. Ён маўчком, не паднімаючы галавы, зірнуў на мяне, і ў яго апечанай, з белымі лішаямі руцэ я ўбачыў бізун, той самы, з плеценым дзяржальнем і чырвонымі кутасамі. «Гузоў не насадзіў, кажу, град?» – спытаў Марцін, прымошваючыся каленьмі на лаву і ўзіраючыся ў акно. Я толькі цяпер учуў, як у мяне шчыміць, расце, сцягваючы на галаве скуру і, здаецца, паднімаючы шапку, гуз. «Нічога, пакуль жаніцца, загавіцца», – сказаў Клемус воіна і раскруціў доўгі бізун. «Тут во, без хлеба астаёмся. Малоціць, як цапамі, саб'е ўсё». «Не грашы», – ціха сказаў Марцін і сунуўся з лавы. «Ты жыта нажаў». «А ты што, лічыш чужое?» Воіна падняўся з калоды, цёмны, як хмара, высокі, аж дастаючы галавою да бэлькі. Марцін стаяў каля яго дробненькі, быта дзіця. Востра і пякуча кальнула ў вочы маланка. Недзе блізка, з ляскам, як у камень, стрэліў пярун, потым з грукатам пачало ламацца неба. Марцін скоранька і тройчы перахрысціўся. «Ты, брат, як маленькі!» – зарагатаў, але адышоўся да акна Клемус воіна. Зноў мільганула і, здаецца, зашипела за акном маланка. А па сцяне ўсё цвёрда грукацеў град. На гарышчы нешта трашчала, ці не кроквы, і ў коміне грукалася юшка і жаласна, тоненька выў вецер, нібы хто залез на страху, усадзіў у комін галаву і страшыць.
Ужо замакрылася над ложкам столь. Пачалі налівацца і, расцягваючыся, падаць кроплі вады. І потым тоненька задзынкалі. Дзеці прынеслі і падставілі чыгунок. Град зашоргаў па шкле. Вецер павярнуў у вокны. Хмара варочалася назад, па рамах білі, як палкаю, і раптам, як незнарок, патрапілі па шкле. Шыба прутка лускнула. На лаву, суха звонячы, пасыпалася шкло, нібы ў прорву хлынуў і холадам заліў хату вецер. Марцін схапіў з ложка падушку і, трымаючы яе за адзін рог, падбег да акна і заткнуў шыбу. Але град ужо радзеў, толькі са страхі густа, быццам хто, абмыўшы, яшчэ апалоскваў яе. Чуваць было, лілася вада. На дварэ, калі мы выйшлі з хаты, стаяў белаваты і нерухомы, хоць ты разводзь яго рукамі, туман. Недзе рыкалі, нібы напіліся ў ім каровы. Мая стаяла каля Марцінавай хаты, тыцкаючыся пысаю ў град, нюхала. Яго нападала аж па костачкі, і ён шоргаў пад нагамі, як шоргае сцукраваны на прадвесні снег. З граду вытыркаліся сцябліны зломаныя ў каленцах саломы. Гэта там, дзе быў загон Марцінавага жыта. Марцін у драўляных выдзеўбленых шлэбах з накарэлым на іх зеленаватым гноем пасунуўся да загона. За ім, абнюхваючы яго сляды, беглі сабакі. Марцін пастаяў перад жытам і, не скідаючы шапкі, моўчкі перахрысціўся. Хрысціцца, а святым духам жыць не будзе. Кавалак гультая! Цьфу! Война плюнуў і адышоўся ад парога. Усё тут аблатошыць, аб'есць, як вусень. І война пайшоў, гразнучы ў мокрым градзе, і ўжо крыкнуў, каб чуў Марцін. Ого, ліха яго матары, пячы, як прыскам. Ён пастаяў на адной назе, падгінаючы другую, як бусел, і сказаў яшчэ: «Пайду гляну, што там робіцца ў мяне». І пайшоў, схаваўся, як за якой сцяною, за туманам. Я адагнаў ад сцяны карову. Яна падняла вушы і пабегла на дарогу, кіруючыся дадому. Там яе чакала кожны раз радзюшка з зелля. «А куды ж ты?» – аклікнуў мяне Марцін. «Крый Бог, прастудзішся!» І падышоў да мяне, сунучы шлэбы. Яны звальваліся ў яго з ног. «На, вазьмі, заўтра прынясеш». Ён выступіўся з іх і адышоўся пад сцяну. Там зелянела сухая трава. Я ўсунуў ногі ў шлэбы, усё роўна што ў пячоркі, нагрэў Марцін. З акна, уткнуўшыся ў шыбы і расплюшчыўшы насы, на мяне глядзелі яго дзеці, і да самай дарогі бег чорны, з жоўтымі кропкамі пад вачыма, і тыцкаўся ў маю руку сабака, пакуль яго не паклікаў Марцін. «Цюцюна! Цюцюна!» «Баба, ружьё!» – гукнуў чалавек у суконным фрэнчы. Зябёлая, шырокая ў крыжы кабета паднялася з месца і, чапляючыся капачом за сядзенне, вылезла з аўтобуса. А я глядзеў на чалавека ў суконным фрэнчы, ён пусціў з рук сучачку, і яна дробна бегала па канаве, і думаў, што ёсць на свеце дзіўнаватыя людзі, нездароўча чулыя да ўсяго і толькі, мусіць, нядбайныя да сябе. Аўтобус тузануўся з перабоямі і натугай загуў матор. Мы паехалі. Чалавек і кабета хаваліся з вачэй. Аўтобус выбраўся на грудок, мінаючы збоку шашы могілкі з 3 хвоечкамі. На камлях высока не было галля,
нібы хто сашмаргнуў яго вялікаю рукою, пакінуўшы толькі макаўкі. Шафёр скінуў газ, і аўтобус ціхенька, дзе часам падскокваючы на ямках і бразгаючы жалезным нутром, пакаціўся ў лагчыну і раптам затрубіў, сцішаючы ход. Сярод шашы стаялі спутаныя коні, адзін на аднаго паклаўшы шыі. Было кашалёва, дадому асталося кіламетраў 12. На нечым хлеўчыку ляжалі доўгія рабаватыя, як парасяты, гарбузы. На акне цвіў высокі, што куст, агеньчык, і нейкая чырвоная радасць была ад яго. Голы да пояса хлопец, што правіў ганак, прыбіваў з аднаго боку белую абструганую дошку, аглянуўся, згледзеў коней і, кінуўшы сякеру, падбег да шашы, замахаў абедзвюма рукамі, як ганяючы курэй. Коні, задзіраючы галовы і збіваючыся адзін на аднаго, сышлі ў канаву. І аўтобус зноў нехаця завуркатаў. Зноў быў грудок, была відаць вёска, уся як на далоні. І за ёю, пад цёмны, завешаны рэдзенькую сінечую лес, доўгія будынкі, кароўнікі ці стайні, над імі громаадводы з растапыранымі лапкамі на вяршку, як што шчупаюць угары, і над вёскаю, высока ў небе, пад белаватую набрынялую хмаркаю трапечуцца і ўсё вісяць на адным месцы два галубы. І мне зноў спамянулася тое лета, што было даўно, град, што пабіў на маладым алешніку кару. Яна нават адстала на камлях з таго боку, адкуль ішла хмара. Спомніўся Марцінаў хутар і дзікі голуб. Я знайшоў іх аж 2. Назаўтра мы прыгналі каровы на местачковы поплаў. Там хадзіў, звесіўшы крыло, падбіты ў град бусел. Адно вока ў яго было заплюшчанае ў крыві. У рукі ён не даваўся, біў, ляскаючы дзюбай, і местачковыя дзеці паролі яго доўгімі кіямі здалёк. Аж мне зрабілася шкода, і я адышоўся, каб не бачыць, і натрапіў на гэтых голубоў. Яны ляжалі ў лагчынцы з вадою, адзін трохі на купінцы, на сушэйшым. Я падняў абодвух. Той, што ляжаў у вадзе, быў ужо спруцянелы і халодны. Галава яго целяпалася. У другога на воку яшчэ моргала сінявата-белая плевачка. У ім яшчэ тлела цяпло. Я паклаў голуба ў шапку. Ён высох, акрыяў і пачаў варушыцца. Местачковыя дзеці заглядалі ў маю шапку і казалі, што гэта іхні, з мястэчка. Але на поплаў прыйшоў Марцін праганяць дзяцей ад бусла, выняў мяне з шапкі голуба, пагладзіў яго і спытаў: «Можа, аддасі?» Я маўчаў, аддаваць не хацелася. «У мяне ёсціка клетка, падлячу, тады забярэш». Я не хацеў, але паверыў. І праўда, праз тыдняў колькі, прыгнаўшы на сваю дзелку карову, я ўбачыў, што Марцін, стоячы на надворку, махае рукою, кліча мяне. Я падышоў пад хату. Да мяне кінуліся, віляючы хвастамі, яго сабакі. Марцін маргнуў вачыма, пайшоў у сене і вярнуўся адтуль, трымаючы абедзвюма рукамі голуба. Голуб круціў галавою, выцягваючы шыю. На ёй сіняватай чырванню пералівалася пер'я. У Марціна варушылася, дрыжала ад радасці ніжняя губа. Ён пагладзіў голуба і падняў яго на далоне. Схіліўшы набок галаву, голуб глядзеў на зямлю, мусіць, яшчэ не верачы, што ён ужо вольны.
Сабакі, высалапіўшы языкі, цікавалі то на голуба, то на Марціна. Голуб прыгнуўся, натужыўся і, здаецца, няўмысна з-пад цішка залапатаў крыллямі і паляцеў. Нізка, пры зямлі і неяк у лукаткі, як малады, як не навучыўся лётаць. Сабакі кінуліся за ім, падскокваючы ўгору і дзеручы ад злосці зямлю. Я глядзеў на шэры знак, што варушыўся, мільгаў, пераварочваючыся, над поплавам, над алешнікам пад мястэчкам, аж пачало ўсё кружыцца і мігцець у вачах. Знак растаў, расплыўся на шэрай хмарцы, і ў мяне нешта як адарвалася ў грудзях. «Як усё любіць волю», – сказаў Марцін, тручы вочы. Яму, мусіць, таксама заслязіла. Адышоўся пад хату, аглянуўся і спытаў яшчэ: «Шкада, нябось, га?» Праз многа год, спамінаючы выпадкам гэтае далёкае лета, град, Марцінаў хутар, я заўсёды спамінаю гэты міг, гэтую хвілю, калі нізка над цемнавата-зялёным, аж да чарнаты алешнікам ляцеў дзікі голуб, трапятаўся, нібы паперка на ветры, прападаючы назаўсёды з вачэй. Не ведаю чаму, але і сёння я выразна помню, як ляцеў дзікі голуб. А тады я пайшоў пільнаваць карову, думаючы, чаму чалавек не ўмее лётаць. Малому ўсё хацелася зрабіцца птушкаю, каб гэтак высока і вольна лётаць над зямлёю. Усё заманьвала вышыня, якой цяпер не зношу. Душу агортвае адзінота, калі глядзіш на зямлю здалёк. Яна здаецца табе мурашнікам. І сам ты драбнюткай макавінкай у гэтым бясконцым абсягу. Цяпер жа цягне бліжэй да зямлі. І знайшлася ўжо нейкая жаднасць цвярдзей і мацней чуць яе пад нагамі. Ужо бярэ радасць ад таго, што ступаеш на мякаць муравой травы, што бачыш воддаль дарогі корч дзікай грушы, чуеш, як шархаціць, капае са стрэх і тошыцца ў пясок пасля дажджу вада. І, Бог ведае, якую ты маеш ласку ўсяму, што ты жывеш, глядзіш на гэты свет і будзеш паміраць у ім, як наканована кожнаму. Вельмі ўвосень, калі выпадзе дзень прэлага, сыраватага цяпла і стаіць нейкая празрыстая ціш і яснасць, калі пасля лянівага туману з раніцы у полудзень перад вачыма зазелянее жыта, тады надыходзіць гэтая жаднасць да зямлі і нейкая нядужая, саслабелая, як пасля хваробы, радасць стрэцці ўбачыць даўнейшае. За кашалёвым на грудках паказаўся лес. Спярша з аднаго боку шашы, усё ельнік, пануры, цёмны, з цёплымі капцамі мурашніку пры беразе на сонцы. Потым малады, нерухомы, сіваваты хвойнік, далей і ніжай прагаламі балотца з купінамі зрудзелыя асакі. Белы рэдзенькі бярэзнік і далей цёмны гушчар, малады грабнік, галавы не ўваткнеш. А з ім дубы, ясна-зялёныя, як учора распусціліся, і зноў зварухнулася ў памяці, як у такую пору, ці, можа, трохі пазней, калі павыкопваюць картоплі, калі на стрэхах, па трэсках каля сметнікаў зашарэе з раніцы і цвёрда зашоргае на траве пад нагамі марозік. Хадзіў сюды, у кашалёўскі лес, збіраць жалуды, ужо набрынялыя, патрэсканыя, которые з расткамі пад лісцем на зямлі. Спомніўся іх грукат у мяшках на печы і нейкі гаркаваты, сухі, аж сцягвае ўсё ў роце, іхні смак. І цёмная і слізкаватая, што крухмал, іхняя мука. Спамянулася тая восень, як мы з Марцінам дзікуцем наабдзіралі з яловых пнёў паўнюткія, як паднесці, торбы сырой слізгаватыя губы.
і не на труд для крэсіва, а на лякарства. Ад хворых на сухоту, у мястэчку быў тады шпіталь для інвалідаў вайны, Марцін дачуўся, што грыбок, настояны на гарэлцы, найлепшае лякарства ад сухотаў. І неяк дакляраваў, што купіць, даст 50 рублёў за кілаграм. Вядома, старымі грашыма, калі мы нарвём і прынясём гэты грыбок у шпіталь. Марцін падгаварыў мяне, і я пацягнуўся з ім сюды, у Кашалеўскі лес. Помню, зранку церашыў, а да полудня разышоўся спорны дождж. І мы добра вымаклі, пакуль натрапілі з краю лесу на яловыя карчы. Наабіваўшы сырое губы і папалуднаваўшы, я частаваў Марціна сухаватым, з цвёрдаю скуркаю, вылежалым за лета на гарышчы салам, кавалачак якога мне дала маці з сабою. Марцін круціў папяросу з зеленаватага, высушанага на бляхах у печы тытуню і, абкусваючы край цвёрдыя паперы, пытаўся: «Спуд будзе?» Ён наслініў паперку, прыгладзіў пальцем папяросу і, не ўстаючы з пня, трохі падняў ад зямлі сваю торбу. «І ў цябе на рублёў!» Марцін раптоўна змоўк, сцішыўся і, задзіраючы ўгору галаву, пачаў узірацца ў неба. Над лесам крычаў крумкач. Расцяжна, сцішна, крум-крум. Кажуць, калі гэтая пташка сядзе на чыю-небудзь страху, той памрэ. Але махнуў рукою і пашыўся ў кішэнь па запалкі. Ат, усе памром. А зрабілі мы з табою добра, толькі глядзі, нікому не прагаварыся. Я, вядома, прагаварыўся, ужо потым, як не было на свеце Марціна. Я і цяпер думаю, што чалавек чуе сваю смерць. Яшчэ і назаўтра у Марцінавых вачах асталася нерухомасць і нейкая каламутная сцішанасць, як у глыбокай вадзе. Мы насілі ў шпіталь прадаваць губу. Я чакаў Марціна за крамаю, ашаляваным аполкамі домікам з жалезнымі прантамі ў вокнах і з завалаю на дзвярах, што стаяла напроці шпітальнае прахадное. Каля маіх ног ляжалі тыя дзве торбы з мокраю губаю, праз якую паўгадзіны Марцін прывёў сюды хударлявага чалавека ў сіняй байкавай піжаме з шэрымі закаршвамі і ў пантофлях на босую нагу. Белыя, сіняватымі жылкамі рукі чалавек трымаў у кішэньках. Марцін развязаў торбу. Чалавек у байкавай піжаме прыжмурыўся, нагнуўся над торбаю і, выпростваючыся, закідаючы худою рукою назад валасы, спытаўся: «Што ж вы прынеслі? Мне трэба во!» І выняў з кішэнькі лісток сухога, усё роўна як абадранага з каменя, лішаю. Грыбок, што расце на дубах. Голас у чалавека быў нядушы і сіплаваты. Марцін узяў з рукі чалавека лісток, патрымаў на далоні, падносячы да носа і узіраючыся. Потым плюнуў і штурхнуў босаю нагою торбу. З яе высыпаліся тоўстыя пляйстры яловыя губы. Каб чалавек ведаў, мы на гэтую нарасць кажам грыб. А такі лішай і праўда расце на дрэве. Яго і нарвіце. Тут у нас купяць. Многім, кажуць, ён памагае. Чалавек суха і няmoцна пакашляў, патаптаўся каля нас і пайшоў, сагнуўшыся і трымаючы рукі ў кішэньках. Марцін паглядзеў яму ўслед, падняў сваю торбу, вытрасаючы яловую губу. Доўга не паходзіць. Кажа, захварэў на сухоты на фронце. А мы на яго рубель пагналіся. Грэх, браце, грэх, таму і не пашанцавала. А ты схадзі, прынясі яму гэтага лякарства, сказаў Марцін, аддаючы мне той сухенькі лісток лішая.
І я потым схадзіў, уже разам з дзецьмі, і нарваў торбу гэтага лякарства. Яно расло на дубах, вісела зеленаватымі карункамі на камлях, усё болей з таго боку, дзе няма сонца і высока ад зямлі. Марціна Дзікуця ўжо не было на свеце. Яго забілі ў той год, як выпаў град. Гаварылі, што Марцін капае чужыя картоплі, і ўсе бегалі прыцемкамі на поле. Аднаго вечара я з маці пайшоў пільнаваць свае. Там асталіся начаваць, прысыпаныя пырнікам і сухім картаплянікам, 2 мяхі, накопаныя мацераю картоплі. Маці не дапрасілася ў вёсцы каня, а бацька не паспеў панасіць іх дадому. Яшчэ завідна ён выпраўляўся ў мястэчка вартаваць склады. Тая ноч была сыраватая, глухая, і нам з маці было страшна. Казалі, знайшлася чорная кошка. У мястэчку раздзявалі людзей, абкрадалі сельпоўскія крамы і застрэлілі праз акно старшыню сельсавета. Помню рудога, насаватага чалавека ў зношаным кіцелі з пацёртаю скураною сумкаю ў руцэ. На поле мы выправіліся шараю гадзінай. У мястэчку ўжо загарэлася электрычнасць, і вострае, тоненькае, як трэшчыны на шкле, святло калола ў вочы. Мы спатыкаліся, абмацваючы нагамі цвярдзейшы грунт, тую нераз'езджаную, зарослую травою сценку, і палохаліся дзе якога ядлоўцавага куста. Выдавала, што там стаіць чалавек ці бяжыць воўк, і трэба было прысядаць, нагінацца, каб пазнаць, што гэта. Было сцішна. Не аказваліся Марцінавыя сабакі. Хата, здаецца, урасла ў цемнату. На белаватым небе былі знаць толькі комін і шапка на кійку, нібы хто залез на страху і выцікоўвае нас. Толькі на войнавым полі нешта тупала, шастаючы сухім картаплянікам. Тупат чуўся перагонамі, нібы хто бег, падаў і зног бег. Раптам нешта як запішчала, нібы сава драла зайца. Потым глуха енкнула, застагнала, што ў падушку, і сціхла. Мы сядзелі на сваіх мяшках з картоплямі. Маці нават сунула з галавы белую хустку, настаўляючы вуха ў той бок, адкуль быў гэты тупат, і ціха пытала: «Там як што робіцца?» Тупат блізіўся сюды, да нас. «Вунь пабег у нашыя картоплі!» – зашаптала і прыгнулася маці. Мне ў грудзі вострым холадам кальнуў страх. У другім канцы поля было відаць, як нехта бег лукаткамі і сагнуўшыся, і раптам упаў у нашым картаплянішчы. «Даль Бог, будзе капаць картоплі!» – стрывожылася маці і выцягнула з-пад мяне капач. Яна яго не брала дадому, а пакідала кожен раз тут, на полі, прыхаваўшы сухім картаплянікам. Я ціха сядзеў, баючыся надзварухнуцца. «Уставайма, прагонім, наробім крыку! Вот, чуеш, капае!» Там нешта цвёрда дзынкнула, як хто, па праўдзе, трапіў капачом у камень. Маці паднялася з мяшка, насоўваючы на галаву белую хустку. «Што ты капаеш?» – крыкнула маці, але голас у яе захлынуўся, нібы яго таксама перахапіў страх. Яна, мякка гразнучы ў перакапанай зямлі, ступіла колькі крокаў туды, дзе ўпаў чалавек. «І яшчэ не ўцякае, думае, не бачу!» Голас яе задыхнуўся. Я кратком пайшоў за мацераю, наступаючы дзе на сухі асот. Ён вострай гарачынёй апякаў босыя ногі. «Панадзіўся, як у сваё!» Яшчэ раз крыкнула маці і аглянулася на мяне, мусіць, ужо баючыся злодзея сама. А там як хто капашыўся,
шастаў картаплянікам, поўз і стагнаў. «Усё адно як стогне», – сказаў я. «Няўжо? Няхай крые Бог, што гэта?» Маці пачала адступацца, трымаючы нагатове капач. І адтуль, здалося, нехта клікаў мацеру. «Броня, Броня!» Ці мне падалося, ці не? Во як кліча мяне! Маці нібы сумелася. У мяне, што ад холаду, шэрхла скура, уставалі валасы. «Броня, памажы! Ідзі сюды, Броня!» Голас быў нападобе Марцінаў. Мусіць, дзікуць. Няўжо? Маці не то здзівілася, не то спалохалася. У картоплях нехта варушыўся і поўз да нас. Я прысеў і убачыў нешта чорнае, пэўна, спіну. Чалавек поўз ракам. «Броня, родненькая, памажы!» Ага, голас як дзікуцеў. Спатыкаючыся, маці падступілася туды, дзе стагнаў і варушыўся чалавек. «Марцін, гэта ты?» Маці нагнулася, пазіраючыся здалёк. «Што робіцца там, у картоплях?» «Я, Броня, я! Памажы ўстаць!» У картоплях ракам стаяў Марцін дзікуць, намагаючыся падняцца. «Марцін, што ж гэта з табою?» Маці падступілася бліжэй, яшчэ ўсё не верачы, што гэта ён, Марцін дзікуць. «Знявечылі, забілі, ой-ёй, Бронечка!» Нібы яго парнулі чым вострым, і глыбока, аж дастаўшы да сэрца, застагнаў Марцін і падняўся на ногі. Голас у яго быў глухі і хрыпеў. «Ах, божачка, ды хто ж гэта цябе?» Маці падхапіла Марціна пад пахі. «Войны, Бронечка!» Ён хістаўся, як п'яны. «Яны недзе тутака. Хіба, можа, уцяклі, як учулі, што ты крычыш?» Марцін быў без шапкі, валасы зліпліся, мусіць, ад крыві, і яна цякла чорнымі рагамі, заліваючы вока, толькі другое, непадбітае, злосна блішчала ў цемраве. «На, хоць абапрэшся!» Маці дала яму капач і ўзялася за яго руку вышэй локця. Мы павялі яго пад хату. Яна злівалася з чарнатою поля. Там недзе ад злосці зайшліся і кінуліся сюды сабакі. І раптам сціхлі, пэўна, абнюхалі дзікуця. І толькі чуваць было, як мякка скакалі і дыхалі, мусіць, высалапіўшы языкі. Потым замільгаў адзін, белы, і, яхкаючы, кінуўся Марціну на грудзі, закруціўся каля мяне, б'ючы хвастом па калашыне. «Позна, дружок», – загаварыў Марцін да сабакі, і той ж прылёг на пярэднія лапы. «Дзе ты быў раней? Вы забілі мяне». «І за што, Марцін?» – голас у мацеры падабрэў. «Каб гэтак знявечыць? І за што? Скажы!» «Чаму не? Скажу. І ў цябе накапаў кошык картопель, во, учора». «Ды каб за кошык картопель, Божа!» «Пачакай, Броня, я прысяду, не магу ісці. Слабасць, цямнее ў вачах». Ён сеў, ды нават не сеў, а неяк асунуўся на калені. А ў войны кошыка не накапаў, я толькі ішоў цераз яго поле. Марцін трохі падняў руку. А ён, во, біў прэнтам па галаве. Ці дажыву да раніцы. Дзяцей шкада, як жа ж яны без мяне? Каб, можа, да доктара? Маці ўзяла яго пад пахі, зноў памагаючы ўстаць. Не, Броня, так ужо Бог даў. Ой! Ён застагнаў, сагнуўся і ўжо не ішоў, а цягнуў, як нежывы, ногі. Ды куды ж сярод начы па таго доктара? Яны мо толькі і пільнуюць, ці пойдзем мальдаваць. А дзяцей, Бронечка, шкада.
У Марцінавай хаце не было агню. Сляпой цемнатою блішчэлі вокны. Дзеці, мусіць, спалі. Каля хаты Марцін трохі выпрастаўся. Маці памагла яму падняцца на парог. Ён узяўся рукой за клямку і ўваліўся ў чорную прорву сяней. «Я ўжо сам, ідзі, Броня, дадому». Ён нечым там грукнуў, мусіць, устаючы, шукаючы дзвярэй у хату. Цераз паля мы беглі дадому. На ўсходзе між навалы хмар заяснілася неба. Браўся ўсходзіць месяц. Весялела ноч. А на Марцінавым хутары пачалі брахаць сабакі, неяк усё гыркаючы, як там хто хадзіў і дражніўся. Зрабілася сцішна, і нуда брала за сэрца. «Божачка, за што ж яны чалавека?» Маці прыпынілася. Яна, пэўна, усё думала пра Марціна і, ціха нагінаючыся, гаварыла да мяне. Аўтобус я спыніў напроці вёскі, і ён зноў доўга вуркатаў. У маторы нешта скрыгала, як там церлася ржавае жалеза аб жалеза. А я адчуваў нейкую вінаватасць, што гэты праз мяне шафёр, той малады хлопец у стракатай шапцы, ніяк не можа ўключыць скорасць і недзе мусіць злуецца. У грудзях дрыжала, і трохі як слабелі, паднімаліся ногі. Ці то з дарогі, ці то ад таго, што так скора і нечакана бачу сваю вёску. Ужо як чужую і меншую. І зрабілася трохі непамысна, што зараз каго стрэну. І ён, вітаючыся, будзе трохі сарамяжыцца, як малое дзіця, чырванець і будзе яму несамавіта перада мною, і мне самому зробіцца ніякавата, як бывае заўсёды, покуль не асвойтаешся з чалавекам. Я перамяніў у другую руку чамадан і борзда перайшоў чужыя падворкі. Рады, што нікому не трапіў на вочы, і ўжо азірнуўся на шашу, аўтобус ціхенька і ўпарта пасунуўся, як вялікі жук, і зад яго падкідала на ямках. Я трохі паспакайнеў, сцішыўся. Знайшлася весялосць, што я дома, што бачу сваю хату. З гэтага боку ад шашы сені, якія некалі рабілі з бацькам. Вспомнілася, як ачэсвалі дзеравіны, а перад гэтым прывязвалі да цвічкоў вяровачку. Бацька шмараваў яе мелам, а потым адцягваў. Вяровачка туга, ляскаючы, біла па акоранай жаўтаватай дзеравіне, і на ёй аставаўся роўны белы шнарок. Было дзіўна, што помніцца гэты шнарок, і ўзялася радасць, што чую, як недзе на вуліцы за гушчаром бэзу хрыплавата і нядужа пяе малады певень. Мусіць, ужо наш, што бачу каля парога курыца дзяўбе гурок-насеннік, які, мусіць, прынесла з гародчыку. У хаце быў бацька. Ён высунуўся з-за грубкі, нейкі ўвесь зблажэлы, і я ўбачыў, што ён паменшаў і зрабіўся нейкі трохі сухі, што ў яго змянілася хада, калі ён ішоў да мяне вітацца, намацваючы нагамі падлогу, як ходзяць старыя, і неяк няўмела, растапырыўшы пальцы, падаў мне руку. І стала шкада, што старэе бацька. Вот трохі не здаровіцца, сынку. Бацька прысеў на ўслоне каля стала, сагнуўшыся, упёршыся рукамі ў калені. Нага ўсё баліць. «А дзе ж маці?» – спытаў я, распранаючыся і пачапіўшы плашч на вешалцы, што была, як і некалі, між вокнаў. Гэта ж пайшла адспёўваць нябожчыка. Памёр война. Клемус? Ага. Гаварыў, не ідзі, не свянціся ўжо з гэтым набажэнствам. Так не, кажа, грэх. Пайшла. Касцела ў нас няма даўно, і мацеру клікалі адспёўваць нябожчыкаў.
Яна брала з-пад бэлькі сшытую чорнымі ніткамі без аднае акладкі ксенжку для набажэнства і нейкія старыя з расхістанымі вушкамі акуляры. Бог ведае, як яны знайшліся ў нас. І ішла. І было трохі нязвыкла, што маці яшчэ ходзіць адспёўваць нябожчыкаў, і адначасна дзіўна, што сціраецца след таго даўняга, бо над сталом няма лямпы са шкляным магазынам, з паліванаю талеркаю абажурам, у якой заўсёды падскокваў жаўтаваты ясны язычок полымя, калі адчынялі ці зачынялі хату, прыстукнуўшы дзвярыма, а вісіць вялікая, мусіць, на 100 ват, электрычная лямпачка, і на сцяне суха патрэсквае карычневая скрыначка-рэпрадуктар. Потым зноў нагадалася даўнейшае, калі вярнулася маці і пачала трэсачкамі распальваць у печы, шоргаючы паневою на прыпеку, а потым засцілала стол вытканым у каробачкі абрусам. Калі селі вячэраць, і яна прыгубляла чарку, калацілася і пытала: «Як жа ж людзі п'юць? Але праўду кажуць. Кепска замуж, але ідуць. Горка водка, але п'юць». А ў хату, як і некалі, коса глядзела сонца. Востры слупок адным ражком даставаў аж да ложка, а за акном у гародчыку на бэзе скакала шэра-карычневатая пташачка з жаўтаватым воллем. І сухі вецер варушыў на бярэзіне доўгае вецце, нібы хто браў яго з-пад нізу рукою і паднімаў угору. «Як жа ж твае там?» Маці глядзіць на мяне, а я думаю, які ў яе ўжо зморшчаны твар, і як ужо выцвілі і сталі жаўтлявымі вочы, і каля губ знайшліся шнары. Толькі, здаецца, голас у яе трымаецца той самы. Дзіўна, але старэйшых людзей у вёсцы я пазнаваў здалёк не па твары, не па выгляду, а па голасу. Чаму ж, я кажу, не прывёз? Няхай бы пабегалі тут. Больше як быў, во бабы на поле хвалілі. Во зраўняла, бацька смяецца, і мне трохі дзіўна, што ён ужо шчарбаты і трохі свішча. Яго гарадскі, а тут што? Ходзіць смаркатыя, ды без портак. Як чыё і як да дзіцяці. Вунь ладкаў, каб бачыў, які спрытны. У мястэчкі ў клубе ўсё спявае. І да работы. Каня вунь сёння запрог, як Клемуса хавалі. Гэта ж ці чуў? Маці зноў паварочваецца да мяне. Клемус война памёр. Чуў, ківаю я галавою. Бацька гаварыў. Ды нейкаю наглаю смерцю. Пайшоў да ветру на сметнік і не ўстаў. Ёсціка Бог на свеце. Гэта ж, ці помніш, дзікуця некалі забіў. Таго дзікуця, што каля нашай дзялкі жыў, што сабаку ўсё трымаў. Ці, можа, ты ўжо і забыўся? Чаму, мама, я забыўся, кажу я, і мне спамінаецца, як пустую дзікуцеву хату з забітымі вокнамі. Дзяцей уже забралі ў дзетдом, пільнавалі сабакі. Яны ўсе трое сядзелі пры дарозе каля круглага каменя, соваючыся да кожнага, калі хто хацеў падысці пад хату. Двое пасля недзе прапалі ці сышлі. Па ялавіне бегаў толькі адзін, белы, з перахлябленым худым азадкам. І я помню, як яго забілі. Уже на маладое жыта пускалі авечкі, зямлю каваў мароз, а Клемус война прыганяў нават сваіх 2 спутаных коней. І тады нечае ягня схапіў Марцінаў сабака. Дагналі яго каля хаты, ды ён нікуды не ўцякаў. Ён лёг каля круглага каменя, наставіўшы пость, шчэрыў зубы, гыркаў і падграбаў пярэднімі лапамі пад сябе ўжо нежывое ягня. «Чаго глядзіце?» – крыкнуў война. «Ён шалёны!» І, азіраючыся кругом сябе, знайшоў вялікі, як падняць, камень.
Сабака прыціснуўся да зямлі. Вочы яго закаціліся недзе пад лоб, але не ўцякаў. «Бі, хлопцы!» Клемас размахнуўся і з-за вуха кінуў цяжкі камень, пацэліў сабаку ў спіну. Сабака заскавытаў, выцягнуўся і папоўз, трымаючы ў зубах ягня. «Не пускай, не давай уцячы!» – крычаў воіна. Сабака падняўся на ногі, але нечы камень адскочыў ад яго галавы. Сабака ткнуўся мызай у зямлю і выпусціў ягня. «Пераймай, не давай яму апомніцца!» Воіна скінуў сябе доўгі кажух. «Жывушчы, але я яго ўбяру, быць не можа!» Сабаку перанялі за маладымі хвоечкамі. Ён ужо цягнуў перабіты азадак, неяк усё гэльцаючы пярэднімі лапамі. Воіна кінуўся пад хату і сарваў з акна дошку. Я зараз! У мяне, брат, толькі дробненька з'еш і Богу душу аддасі!» Пастухі зарагаталі. Сабака ўжо не поўз, а толькі неяк бокам круціўся на месцы. Яго па галаве кантам дошкі біў Клемус воіна. Мы, дзеці, адышліся, глядзелі здалёк. Воіна плюнуў, шпурнуў у хвоечкі дошку і падняў з зямлі кажух. Накінуў сабе на адно плячо. Нічога, патрапечацца і дойдзе. А жывушчы, ядры яго палку. Воіна рукавом выцер змакрэлы лоб. Мы пайшлі пільнаваць авечкі, аглядаючыся ўсё на сабаку. Ён, лежачы на спіне, трэпаў заднюю нагою, даходзіў. Назаўтра мы бачылі, як ён ляжаў недалёка ад тых самых хвоечак, уткнуўшыся акрываўленаю мызай у пясок і выцягнуўшы спруцянелыя ногі. На ім, як на ягняці, шарэў мароз. Некаторага году хлопец яго прыязджаў. Маці зноў гаворыць пра дзікуця. Каб бачыў, які хлопец! Выкачаўся, выліняў. Тут усе дзеўкі за ім. Кажуць, вывучыўся на нейкага голага. Мо геолага? А дзе ж я, сынок, ведаю? Каб жыў дзікуць, бацька ап'янеў, расчырванеўся, нібы паздаравеў, і яго сінія вочы заблішчалі, як у маладога, то і хлопец гэтак хадзіў бы. Адзін лапаць, адзін бот. Ты ўжо выдумляеш. Думаеш, маню? Каб не бачыў, сам веры не даў бы. Едзе на возе, звесіў ногі праз драбінкі. Адна абута ў хадак, а другая ў бот. Бацька смяецца да мяне, і я бачу яго шчарбаты рот, і зноў думаю, як ён скора састарэў. А што, сынку, думаеш, за польскую добра жылося? І гутарка пайшла пра даўнейшае і пра тое, як жывуць цяпер. А потым маці вадзіла мяне ў хлеў паказваць, якую яна купіла авечку, маладую, з чубам, і якая ў яе доўгая воўна. Заходзіла сонца, хавалася, як тонкі грош у шчыліну, між хмары выязджала зноў, а са страхі каля вугла спускаўся на невідочнай павуціне да гары нагамі вялікі павук. Над сцежачкаю ад хлява да хаты таўклі камары мак. І мне пачало здавацца, што я нідзе не быў, што я кожен вечар бачыў, як гоняць з пашы каровы, як далёка ззаду за імі цягнуцца пастухі, як ціха сакочуць куры, просяцца на седала, збіраючыся каля парога, як скрыпяць вазы, шоргае аб камень кола і нукаюць на коней, возяць з поля картоплі. Назаўтра была нядзеля. Быў пагодны дзень з вастраватым ветрам. Толькі ў зацішку, дзе за вугламі прыгравала сонца, была астатняя, трохі пякучая яго ласка.
як у немаладое кабеты. І я хадзіў у мястэчка. Гэта таксама наш даўнейшы звычай нядзелю ці святам хадзіць у мястэчка. Хадзіць так сабе, дзеля размаітасці, дзеля весялосці, таптацца купкаю на рынку, стаяць ля крам. Цяпер здавалася смешнаю і дзікаватую гэтая весялосць. Было ўжо дзіўна, што цяпер гэтаксама, як некалі, маладзіцы з вёсак мераюць, дастаўшы з кошыка адломаным ад дзеркача дубчыкам чаравікі для дзяцей. А дзядзька, успёршыся на прылавак, панура глядзіць на хамуты, на ніжняй губе ў яго вісіць, прыклеіўшыся, папяроса, дым заходзіць у вока, і ён жмурыць яго. На вуліцы каля плота стаялі кабеты. Каля ног у іх валтузіліся ў мяшках парасяты. Мусіць, уставалі на ногі і тыцкаліся лычамі, паднімаючы мяшок. П'яны чалавек з рудым, спечаным на сонцы тварам з расхрыстаною белай грудзінай крычаў маладым хлопцам, пэўна, са свае вёскі. «Каму даць у морду?» «Усім, дядзька, пачынай па парадку», – азваўся баявейшы з іх. І чалавек, падышоўшы да хлопцаў, стараўся абняць за плечы ўсіх. Гэта быў таксама наш звычай. І гэтаксама, як і некалі, быў кірмашовы дзень. За высокім плотам, з адламанымі дошкамі, са сцежкамі праз нечыя картоплі, да гэтых дзірак стаяла некалі вазоў, параспраганыя коні ў аглоблях, а на вазах цэбры са слівамі, скрынкі з грушамі, але іх мала хто купляў. Людзі, адны кабеты, збіліся пад навесам, дзе прадавалася адзежа. Чырвонае маладое дзяўчо мерала зялёнае паліто. Далі Бог сядзіць, як уліта, як на яе і шылі. «Дзіва што, каб за такія грошы не пашыць», – сказаў нейкі чалавек, ізноў у суконным фрэнчы і суконных галіфэ, падступаючыся на камень, каб бачыць, што там робіцца. Бабы азірнуліся, і я ўчуў, як некаторая з іх сказала ўжо пра мяне. «А во, Бронін прыехаў». Мне зрабілася неякавата, і я пайшоў і, здаецца, доўга чуў на спіне хвострыя позіркі. Пайшоў дадому, не шашою, а сцежкаю, што адлучылася ад шашы пад рэчку. Сышоўшы на рудаватае выпасенае балотце з вяночкамі зялёнае травы, адчуў лёгкую радасць, што я адзін, што дыхае тугаваты востры ветрык і паднімае крылы пінжака, халодзіць грудзі і недзе пад пахамі цячэ за плечы, што раптоўна шуміць і раптоўна сціхае алешнік, яшчэ зялёны здалёк, а зблізку лісце ўсё ў дзірках і спаднізу карычняватае. І нападала яго многа, яно суха шасціць пад нагамі. А калі ўлягаўся вецер, было чуваць, як ціхенька пляскалася вада ў рэчцы, нібы там купалася маладое дзяўчо і баялася, каб хто яго не ўбачыў. Я пайшоў берагам, па вадзе бліскала, пералівалася і сляпіла ў вочы разрыванае сонца. Рабаватыя палоскі цені беглі па пяску на дне, і перакочваўся там-сям счарнелы альховы ліст тапелец. Зялёнаю шапкаю водарасцяў выглядалі з рэчкі купіны. Пры беразе хісталася высокая, збэрсаная павуціннем мятліца, і варушыліся дзе падсохлая крапіва і карычняваты шчаўюк. Я падышоў да грудка, дзе некалі стаяла Марцінава хата, і здзівіўся, што няма тае высокае старое алешыны, то рэчка падмыла груд. Сярод вады ляжаў пень, тоўстымі счарнелымі карэнямі ўгору, каля яго віравала вада. Круцілася, плавала жаўтаватая шапка шумавіння. Лазовы дубчык матляўся і выводзіў на вадзе глыбокі равок. Здавалася, корч лыў проці вады і цягнуў яго за сабою. Я перайшоў кладкаю на другі бераг. Яна ледзьве ліпела.
Нехта клаў на ёй агонь, падпальваў жэрдкі. На другім беразе цягнуліся каровы, шукалі лепшае травы, адмахваючыся галовамі ад куслівых асенніх мух. Адна, бязрогая, рабая, туповато глядзела з высокага берага ў рэчку, мусіць, хацела піць. І балотца каля грудка здалося мне чужым і голым. І я ўспомніў, што тут павысякалі малады алешнік. На купінах каля корчыкаў рос марны хвошч, сохлі кучкамі жаўтаватыя воўчыя грыбы на танюсенькіх ножках. Толькі адзінока сумаваў разложысты кусцік старое шыпшыны, і на ім чырванелі спелыя ягады. Я падняўся на грудак, і нейкаю жальбою агарнула маю душу. Там, дзе некалі былі хвоечкі, цяпер маўкліва цямнеў сіваваты малады лясок, пасеяны год 10 назад, уже не пры мне. Высока над ляском, і не было відаць дзе, драў горла крумкач, расцяжна і шчакаўшы, крум-крум. А тут, дзе стаяла некалі хата, горбаю ляжала патрушчаная цэгла, між яе выбівалася трава і паднялася ўжо высокая бярэзінка. Каля круглага каменя пераспела і хісталася сухая крапіва. А там, дзе быў якраз покуць, цвіло ліловым цветам каліва з смакатухі. Сярод двара, недалёка ад котлішча, зеляніла таўставатая ліпка з адламаным вяршком. Я ўжо і не помню, ці расла яна тут. І мне зрабілася тужліва, што няма хаты, раптоўнага брэху сабак, старой алешыны, усяго таго, што было памяткаю малых год. Я заплюшчыў вочы і, здаецца, зноў убачыў Марцінаву хату, купіны зялёнага сыраватага моху на страсе, кошык на шчытку для голубоў і, здаецца, учуў, як зайшліся ад злосці і недзе з-за вугла пакаціліся да мяне сабакі. І нейк раптам ціха, нібы баючыся, іх паклікаў Марцін. «Цюцюна! Цюцюна!» Я адкрыў вочы, пастаяў яшчэ колькі і пайшоў. Халаднаватасць вечара кралася на балота. Цень ад мяне быў доўгі і доўгі цень ад алешніку. Недзе далёка на полі надрываўся і раптам глух трактар. За алешнікам на шашы з ляскам страляла машына, потым нізка і густа гула, нібы пад зямлёю. З гвалтам ляцелі, расцягнуўшыся, гракі. Астатні крычаў, усё роўна як ікаў. Зашархацела грамадка шпакоў, і доўгахвостая тоненькая пташачка ціліўкала, даганяючы іх. Адсвечвалі чырванню вокны ў нашай вёсцы. Там яснелі галасы, рыкала недзе ў гародах каля вёскі цяля. Я аглянуўся на Марцінаў хутар. Сонца стаяла нізка, баба качаргой дастане, якраз над тым грудком, дзе была калісь Марцінава хата. На балоце, як хто накінуў вялікую сетку, блішчала танюсенькае павуцінне. І мне зноў падалося, як недзе там, на грудку, Марцін клікаў сваіх сабак. «Цюцюна! Цюцюна!» Я, здаецца, выразна чуў яго голас. Паважаныя сябры, спадзяюся, твор вам спадабаўся. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дякую за увагу!